Неяк так атрымалася, што аршанцы больш-менш памятаюць сваіх дзеячоў культуры, трохі менш ведаюць сваіх палітыкаў і зусім не ведаюць навукоўцаў, якія паходзяць з Аршаншчыны. Давайте крышачку паправім гэты прабел і сёння раскажам пра аднаго з самых значных філосафаў 20-го стагоддзя і дакладна самага лепшага, выбітнейшага аршанскага філосафа. Нарадзіўся Васіль Купрэвіч 24 студзеня 1897 года, але не ў Оршы, а ў сённяшнім Смалявічскім раёне. Амаль адразу пасля нараджэння маленькага Васіля сям'я пераязджае ў вёску Сафіёўка, дзе былі ўладанні графа Любінскага. Там яго сям'я жыла доўгі час. У прыватнасці школу Васіль закончыў у 1906 годзе ў Дзевіна. Да, падчас царызму у Дзевіна была свая школа. Дзякуй камуністам і посткамуністам вызвалілі ад старога рэжыму. Ха-ха. Ну, гэта я так, іранізую. Пасля школы хлопчык вучыцца ў смалянскай вучэльні. Яна таксама з'явілася яшчэ да камуністаў і, на жаль, сёння страціла стары вучэбны корпус, хаця ён быў класным. Пасля вучобы Купрэвіч не пайшоў працаваць па сельскагаспадарчай спецыяльнасці. Захацелася рамантыкі. Юнак, што зробіш? І ён вербуецца на Балтыйскі флот. А там Першая сусветная вайна, потым дзве рэвалюцыі за адзін год, грамадзянская вайна, ну, карацей, не да навукі і адукацыі. Толькі ў пачатку 30-х гадоў Васіль Феафілавіч вяртаецца да вучобы, вучыцца сам і выкладае ў школе, а ў 1934 годзе атрымлівае статус кандыдата навук. Вышэй я ўжо сказаў, што Купрэвіч філосаф, але кандыдацкую, а потым і доктарскую ён атрымае як біолаг. Калі больш дакладна, то ён вывучаў грыбы, тая навука, которая называется мікалогія. І ў гэтай галіне ён насамрэч зрабіў некалькі адкрыццяў. Я не буду тлумачыць, што гэта за адкрыцці. Іх назвы будуць зразумелыя толькі спецыялістам, а тлумачэнні могуць заняць вельмі шмат часу. Ну, не прынцыпова. Скажу толькі, што як біолаг ён быў вельмі прызнаны і паважаны. Ён акадэмік Акадэміі навук, да самай смерці старшыня Акадэміі навук і рэдактар некалькіх спецыялізаваных навуковых часопісаў. А пры чым тут філасофія? Справа ў тым, што акрамя біялогіі ён у розныя часы пісаў работы, ну так, для душы. Напрыклад, па геаграфічнаму краязнаўству, па педагогіцы і філасофіі. Дык вось ягоныя работы па філасофіі нарабілі больш шуміхі, чым спецыялізаваныя работы па біялогіі. Ну, проста калі ён пісаў пра ферменты ў глебе і грыбы, гэта было менш цікава людзям, чым калі ён напісаў пра смерць. Купрэвіч прыходзіць да меркавання, што смерць гэта натуральны эвалюцыйны працэс і што ён выпрацаваны нашымі арганізмамі для агульнага развіцця папуляцыі. Это калі вельмі спрошчана. Па ходу трэба патлумачыць. Па меркаванні Купрэвіча мы паміраем для таго, каб наступнае пакаленне на нашым месцы магло жыць, развівацца і быць лепшымі, чым мы памерлыя. Але Купрэвіч прыходзіць да высновы, што калі чалавек стаў настолькі разумным, то, можа быць, мы можам і не паміраць. Можа быць, мы можам развівацца некалькі пакаленняў разам, не перашкаджаючы адзін аднаму. У выніку такіх разважанняў Купрэвіч выдае гіпотэзу, што, напэўна, павінен быць механізм, які можа адключыць смерць. І мы будзем жыць, ну, калі не вечна, то прынамсі вельмі доўга. Гэтая гіпотэза стала настолькі медыйнай, што на яе спасылаўся нават Стэнлі Кубрык, калі распавядаў пра свой фільм «Касмічная Адысея». А Кандрат Крапіва менавіта на аснове яе напісаў п'есу «Брама неўміручасці». У прынцыпе, калі сёння вы бачыце раманы, фільмы і іншыя творы мастацтва, дзе гаворыцца пра вечнае жыццё, то хутчэй за ўсё аўтар таксама чытаў, ну ці хаця б чуў тэорыю Васіля Купрэвіча. Самае дзіўнае, што яго філасофская тэорыя стане яшчэ больш рэзананснай праз 7 гадоў пасля смерці філосафа. У 1976 годзе навукоўцы Вісконсінскага універсітэту, арыентуючыся на работы Купрэвіча, сапраўды знаходзяць ген старэння. А ён і ёсць галоўнай прычынай смерці. То бок, тэарэтычна, як і здагадваўся Купрэвіч, яго можна адключыць, і чалавек не будзе старэць ды паміраць.